Людзі ішлі ўжо вечар і ноч. Уначы чырвона-чорныя, асветленыя зарывам, удзень нібыта звычайныя, толькі ў вачах як быццам аставаліся агонь і ноч. Пачалося з таго, што устаўныя грамады прывезлі ў бранеборшчыну. Перавялі ў грошы аброк, расклалі устаўную суму на ўсе двары, палічылі, колькі пойдзе на кожную наступную дзесяціну зямлі. Паколькі кожная наступная каштавала танней, горш за ўсё давялося бедным, якія не маглі многа купіць. 6% галавы ўзнос у выкуп быў такі: не асіліць. Бранеборцы падумалі крыху і самі сабе сказалі: «Канец, лепі паншына, лепі нястерпнае рабства». Здзіўляла жорсткасць царскай волі. Загорскі і Раўбіч, паны вызвалілі сваіх больш выгадна. Спачатку думалі: «Падман, і вось табе на», атрымалі. Алесь і пан Ярыш адразу выйгралі ў вачах людзей. А потым нехта пусціў чутку, што Раўбіч і Загорскі проста ведалі аб сапраўдным маніфесце і не палічылі за магчыма ісці супраць царскай волі. Нездарма князь у мілым падчас чытання вачэй не мог узняць ад сораму, але супраць астатніх ісці, відаць, не рызыкнуў. Толькі што сам вырашыў не браць граху на душу, вызваліць па-царску. Мужыкі адмовіліся ад устаўных грамат. А конам Браніборскага пачаў пагражаць. Людзі крычалі і стукалі кулакамі ў грудзі. І тут з'явіўся Корчык з людзьмі. Глядзеў на натоўп шалёнымі чорнымі вачыма, гаварыў незразумелае: «Не мог цар даць такую волю. Сапраўдная воля за сямю пячацямі. У ёй для ўсіх сыраяцаў смерць. Цар загадаў волю віламі браць. Ён за сваё жыццё баіцца. Але як пойдзе паноў біць, узрадуецца ягоная душа». Марта з Паківачовага млына, многія ведалі яе па патаемных маленнях, глядзела вялізнымі вачыма, вочы на палову твару, і ў іх апантаннасць і ўтрапенне. «Праўду гаворыць Корчык, сама ад лёзных людзей чула. Расце белабожны конь, як не падтрымаеце яго, у пекле вам быць. Божая жарабя прадасцё, не бачыць вам шчасця». Плачба прэзаў па сэрцы. Усё адно было прападаць такім выкупам, і таму людзі слухалі, а Марта крычала: «Маці Божая, з былой алейнай брамы плача, валасы ў яе пасівелі і дыбарам усталі. Мёртвых дзетачак бачыць, прадалі іх бацькі». Зрэнкі Марты пашырыліся на ўвесь раёк і трапяталі. «Бог сказаў: выдаваць мне брат брата і бацька сына на смерць, і паўстануць дзеці на бацькоў, і пазабіваюць іх, і будуць вас ненавідзець за імя маё, але хто выцерпіць да канца, спасён будзе». «Змоўч ты», – паспрабаваў быў нехта цыкнуць на Марту, але на яго напалі бабы. Мужыкі ўрэшце паверылі. Справа была не ў ляманце Марта, проста жыць стала нельга. А лямант надаваў становішчу неабходнае адценне жуды і велічы. Хай галосіць. «Крывёю рака паплыве, калі не заступіцеся. Глядзіце, хлопцы, – сказаў Корчык, – не пойдзеце з намі. Адзін пайду, вам потым сорамна будзе». У гэты час прыйшлі вязыніцкія. Іх прывёў той самы Брона, што калісьці разрэзаў вяроўкі на руках Раўбіча. Вялізны, з англійскім штуцарам у руках, ён прыйшоў пад абшчынны дуб і кінуў толькі некалькі слоў. Вандроўнік дарогаю казаў: «Паны папоў падкупілі, папы сапраўдную царскую волю ў царквах схавалі, на прастоле, пад сукном». Натоўп маўчаў. Падобна было на тое. Папы чыталі волю, але папоў на Прыдняпроўе, якое вера то адна, то другая, біла і трэсла столькі стагоддзяў, ніколі не любілі. «Схавалі», – сказаў Брона.
і ці не памацаць нам церквы? Вырашылі мацаць. Бліжэй за ўсё было да Гарыпяціцкай бажніцы. Людзі пайшлі туды і дарогаю знялі яшчэ вёску крутое. Гледзячы, як многа мужыкоў ужо ідзе, люд уздымаўся лёгка. Потым прысталі сяляне дзвюх хаданскіх вёсак. Гэтыя прыйшлі з мяламі, граблямі, сякерамі і косамі. Абрастаючы, як снежны камяк, натоўп рухаўся да Гарыпяцішчаў. Палілі дарогаю панскія дворныя пабудовы. У чырвоным зараве вялікія ад яго рухаліся праз ноч людзі. І страшна, востра блішчэлі над іхнімі галовамі адпаліраваныя штодзённай працы вілы і карычневыя бічы на арэхавых цапільнах. Ужо некалькі сотняў ног тапталі падмёрзлы на ноч снег. Ішлі плеценыя скураныя поршні, вайлакі, лапці. Пазіраючы на іхнія сляды, пасуравелы пасля забойства Кандрат Кагут жартаваў. «Глядзі, рашоты сваёй гадой гналі! Ай, мужыкі! Ай, галовы!» Рогат каціўся над галовамі бліжэйшых. Гігатаў, як конь брона, абкружаны падлеткамі. У хлопцаў былі ў руках сякеры на доўгіх дрэўках, і нават па гэтым можна было пазнаць з вязынічаў. Толькі ў вязыніцкіх прыроджаных лесарубаў сякеры былі на такіх удвая даўжэйшых са звычайныя тапарышчах. Корчык ішоў перад сваімі, як на свята, п'яны ад думкі, што вось урэшце настаў час. Ён не ведаў, што ўся гэтая спроба з самага пачатку асуджана на правал, што большасць думае пра толькі што атрыманую, няхай нават куртатую свабоду, што ніхто, акрамя ягоных хлопцаў, не назапасіў у злосці, што людзі ішлі як на вясёлую гулянку і маглі разысціся пры першай перашкодзе. Не ведаў, што сапраўдны час гэтых людзей прыйдзе не зараз і нават не праз год, але як прыйдзе, пажар будзе палаць зырка. Корчык не ведаў, што і кагуты ідуць з ім не ад усяго сэрца. Пайшоў Кандрат адзіны, хто ведаў праўду пра смерць Стафана, і яшчэ гневаўся на ўсіх. Андрэй рушыў за ім. Нельга ж было кінуць блізнюка. Але гэты выправіўся без ахвоты і разы са два стрымліваў брата. Пакуль што гэта не ўдавалася, але на трэці раз магло мець поспех. Да і што было кагутам? Яны былі людзі вольныя, і як большасць такіх хацелі, да і то не вельмі пільна, паглядзець. А ці не задумалі вялікія людзі падмены маніфеста? Павінна было мінуць шмат часу. Беларусь павінна была зазнаць яшчэ шмат крыўды, рабунку, галечы і пагарды, каб нарадзіць навальніцу. І таму меў рацыю ў сваіх учынках Загорскі, а не Корчык. Але Корчык не ведаў, баяўся самому сабе прызнацца ў гэтым, і таму ішоў, нібы яго чакала галоўная справа жыцця. Ён занадта доўга чакаў і зашмат пакутваў, каб адмовіцца ад паходу на Грыпяцічы, як гэта потым назвалі. Выходкі гераічныя, але бессэнсоўнай і таму трагічнай. У карчме, дзе быў сядзельцам стары ўшар, разбілі дзверы пуні і выкацілі на снег дзве бочкі са смалой. Усе, хто хацеў, рабілі сабе паходні. Гарэлкі ды іншай маёмасці не кранулі, на што чалавеку потым адказаць перад гаспадаром. Ды ішлі ж не рабаваць, ішлі мацаць царкву, каб самім упэўніцца ў нізкім падмане. Натоўп ішоў да бочак і адыходзіў з паходнямі. Нібы чорная рака падпаўзала да нейкага месца. Тут успыхвала і далей паўзла ўжо вогненная. Падышлі да Гарыпяцічаў. Сяло маўчала. Ні агенчыка, ні гуку. Толькі сабака брахала ў дварах. Белая з дзвюма званіцамі царква на ўзгорку драмала сярод мокрых голых ліп. І вышэй за іх узносіўся 800-гадовы чорны і каржакаваты царкоўны дуб, равеснік першай царквы, закладзенай на гэтым месцы. Людзі здзіўляліся, чаму сяло маўчыць. Яны не ведалі, што пакуль яны ішлі, затрымліваючыся падоўгу для кожнай вёскі,
і не хавалі мэты паходу, аконым звязынічаў паспеў папярэдзіць сухадол. Палкоўнік Яраслаўскага палка, раскватараванага там, быў хворы. І на гары пяцічы з дзвюма ротамі выйшаў Апалон Мусатаў. Яны рэквізавалі ў адным сёл мужыцкія сані і прыбылі на месца значна раней, чым мужыкі. І яшчэ ніхто не ведаў, што сюды фарсіраваным маршам падыходзяць яшчэ дзве роты і будуць не пазней поўдня. Мужыкі валілі вуліцы, гародамі і садамі. Усім хацелася хутчэй дайсці да мэты. Лілася зыркая вогненная рака. Потым пярэднія пачалі суцішваць крок. Ля царквы цямнеў салдацкі ланцуг. Спадзістым частаколам ружавелі ўздзетыя ў гору багнеты, і ў іх адбіваўся агонь шматлікіх паходняў. Натоўп глуха загуў і стаў. Людзі баяліся пераступіць нябачную мяжу, якая аддзяляла іх ад салдат у канцы вулачкі. Але маўчалі і салдаты. Нават Мусатава прабіралі непрыемныя мурашкі, так многа было перад ім людзей і агнёў. Рысіныя вочы капітана мацалі натоўп і ўрэшце сустрэліся спачатку з ястрабінымі вачыма паківача, а потым з чорнымі і дрымучымі вачыма котчыка. І тут Мусатаў упершыню адчуў няўпэўненасць і жах. Ён не ведаў людзей з гэтай белай масы, але аблічча корчака ён ведаў. І Мусатаў падумаў, што тут, відаць, не проста мужыкі, а лясныя браты. А паколькі гэта так, справа будзе гарачая. Ён памыляўся, але ён не мог ведаць, што памыляецца. «Разыдзіцеся!» – сказаў Мусатаў. Гэта было нечакана, але наперад выйшаў не корчык. «Мы не хочам крыві», – сказаў паківач. «Чаго вы хочаце?» «Мы хочам бачыць сапраўдны маніфест, схаваны ў царкве». «Які маніфест?» «Сапраўдны, царскі». «Ёсць адзін маніфест!» Паківач з дакорам пахітаў галавою. «Нашто брахаць, пані? Служывы, а сам з гэтымі падманшчыкамі. Ці пахваліць цябе бацька імператор? Прапусці нас у царкву, і мы пойдзем адсюль». Мусатаў падумаў, што гэта дае магчымасць выйграць час і ўзяць завадатару. «Ідзіце», – сказаў ён. Мужыкі пачалі раіцца. Урэшце першы пайшоў да царкоўнай брамы паківач. «Чый?» Мераючы яго вачыма, спытаў Мусатаў. «Лясны, стой тут!» «І яшчэ хто?» Другой выйшла з натоўпу. «Марта, ты чыя?» «Божая!» Мусатаў падумаў, што ўсё гэта дрэнна, і сапраўды тут не мужыцкі бунт, а паход лясных братоў. Іх развялося шмат. Каму як не яму было ведаць пра гэта? «Дзве тені!» Чорныя і белыя стаялі асобна ад натоўпу і сачылі, хто выйдзе яшчэ. Кандрат паспрабаваў быў зрабіць крок, але яго раптам моцна сціснулі з бакоў. Ён пакасіўся. Цяжка сапучы ад бегу стаялі побач з ім бацька і Юрась. «Галава яловая», – сказаў змрочны бацька. Кандрат рвануўся быў, сціснулі. Андрэй раптам пачаў пхаць яго назад, у натоўп. «До», – сказаў ён. «Ты што, не бачыш? Пастка!» Строгія сінія вочы Андрэя сустрэліся з ягонымі вачыма. «Хадзем адсюль», – сказаў Андрэй шэптам. «Падвесці хочаш загорскае наваколле? Кінь, браці, не час! Зразумей, галава ты дурная, чакай! Выспімся мы яшчэ на іхняй шкуры. Дарэмна загінуць хочаш!» Падкова пачырванела на Кандратавым лбе. Але сваякі моцна прыціснулі яго да глухой сценкі нейкай пуні. Мусатаў стаяў трохі вышэй за мура агню. Рукі ягоныя, учэпістыя рукі ў рабацінні нервова абмацвалі паяс. Мусатаў не адчуваў ранейшай упэўненасці. І менавіта дзеля таго, каб яна вярнулася, спытаў. «Яшчэ хто?» «І я», – рушыў з натоўпу Брона.
Ён аддаў штуцар суседу і пайшоў, топчучы поршнямі снег. Ты адкуль? А ты не ведаеш, дарэмна. Давялось такі табе памучацца з намі пад глінішчамі. У Мусатава перасмыкнулася шчака. І гэты лясны. Так, працягнуў ён. І паколькі упэўненасць не прыходзіла, загадаў. Салдаты, бярыце іх. Траіх людзей схапілі за рукі. Гэта што ж, спытаў паківач, а абяцання? Лясным бандзюкам не абяцаюць. Людзі, крыкнуў Брона, бачыце? Ты што ж гэта робіш, закрычаў нехта з натоўпу. Мусата ўзняў руку. Народ, гэтыя людзі ўпэўняцца, што ніякага маніфеста ў царкве няма. І там жа будуць чакаць, пакуль прыйдзе расплата. Кандрат Кагут адбіваўся ля сценкі, яго трымалі. Пусціце, бачыце, як яны, пусціце. Бацька раптам абхапіў скураной папругай яго заламаныя назад рукі, сцягнуў іх так, што ў Кандрата пачалі крывёй налівацца кісці. Цягніце яго, хлопцы, цягніце адсюль. За Кандратавымі нагамі цягнуліся дзве снегавыя разоры. Ён напінаўся і роў: раю вам разысціся. Шчэцістыя бакенбарды капітана дрыжэлі. Сюды ідзе яшчэ дзве роты, пашкадуйце сваё жыццё. Натоўп завагаўся. Корчык за чаем бачыў, як трох чалавек цягнуць да брамы. Вёска маўчала, глядзела цёмнымі вокнамі. Напэўна, за некаторымі з іх былі вочы, але нават не каля саміх каламутных шкельцаў, а ў глыбіні хат. «Хлопцы!» – крыкнуў Корчык. «Ды што ж гэта яны, ірады! Выганяйце іх з хат! Паходню страху, калі не выйдуць!» Мужыкі пачалі біць у вокны і дзверы, выганяючы гарыпяціцкіх на вуліцу. Іх цягнулі з хат. Натоў быў у ярасці, хаваліся за цёмнымі вокнамі, і ў кожнага, хто стаяў за паходній, было таму страшна і сіратліва на сэрцы. А хіба тыя, што за паходнямі, зладзеі? Яны хацелі толькі ўпэўніцца ў хлусні. «Корчак!» – крыкнуў Мусатаў. «Не здзекуйся з людзей!» «Адпусці ўзятых добня!» – крычаў Корчак. «Бач, літасцівы воўк! Успомні півошчы!» Валтузня вакол Броны, Марты і паківача на хвіліну прыпынілася. «Людзі!» – крыкнуў Мусатаў. «Мы табе не людзі, а быдла!» – адказаў Корчык. «А і вы не людзі, а ваўкі!» Навісла маўчанне. На загуменні бацька Андрэй і Юрась трымалі сапучы Кандрата. «Здрадніка з мяне робіце», – сіпеў той. Вуліцы прыгуменнямі, садкамі павольна па адным, па тры адлучаліся ад натоўпу людзі. «Бачыш», – сказаў Юрась, і раптам голас ягоны перасекся. «Бач, вось табе гэты бунт. То ты што, у гульні хацеў галаву скласці?» Кандрат маўчаў. «А гары пяціцкіх бачыў?» – сказаў Юрась. «Бачыў ты іх?» Кандрат круціў галавою, як загнаны конь. «Сорам перад братамі, сорам!» Ён зноў пачаў вырывацца. Андрэй схапіў яго за валасы і моцна, так што Кандрат крыкнуў, павярнуў ягоную галаву да садкоў. «Глянь, а ну глянь! Оні яны, браты!» Ад вогненага возера адрываліся і плылі садкамі агеньчыкі. То адзін, то другі з іх рабіў у цемры зыркае паўкола. Зверху ўніз і потым адтуль далятала сычэнне згасаючай паходні, якую совалі ў сакавіцкі, нямоцны нават уначы снег. У Юрася нешта клікатала ў горле. «Братка», – захлынаючыся, сказаў ён, – «братка, ты не думай, мы пачнём не так. Калі мы пачнём, зямля пад імі ўсімі закурэе. Пачакай да таго часу, братка». Сычэлі і сычэлі, згасаючы ў цемры паходні. «У іх няма галавы», – сказаў бацька. «Што зробіць твае 10 пальцаў? Калі пачнецца сапраўднае, першы пайду з табою», – сказаў Андрэй. «Мы з-пад іх зямлю рванём», – усё паўтараў Юрась. «Гэта ўжо скора, вер мне, я людзей ведаю». Кандрат зноў ірвануўся з-пад іх, хаця ведаў. Юрась сказаў праўду аб маніфесце. І ведаў, ні ў кога з іх чацвярых няма нічога ў руках. Людзі не ішлі паўставаць. Людзі ішлі пераканацца ў хлусні,
і каб не заслона, усё б абышлося мірна. Ён глядзеў, як сычэлі і сычэлі ў снезе згасаючыя паходні, як меншыла і меншыла на вачах агню. Сутарга раптам прабегла па кандратавым целе, і ён, ірвучыся, закручаў, нема і страшна, як звер. Заведзеныя так, што відаць былі бялкі, вочы дрыжэлі разам з веямі. Ён ляскаў зубамі, згінаўся і разгінаўся, нібы складваўся напапалам, і людзі варушыліся на ім не ў змозе ўтрымаць. З кандратавага рота валіла пена, а потым ён сціх, страціўшы прытомнасць. «Панеслі», – сказаў Юрась. Андрэю скінуў на плячо братава цела, і кагуты рушылі зарасцямі вішняку, а потым узлобкамі далей ад гарыпяцячаў. Кандрат пагойдваўся на плячах, нерухома цяжкі, як мёртвы. На ўзгорку, перад тым, як спусціцца ў яр, Юрась і Андрэй спыніліся. Агні ўсё яшчэ згасалі ў лагчыне, але сычэння не было чуваць. Далёка. «Нічога, мы гэта ўспомнім», – сказаў Андрэй. Брат не сказаў нічога, але Андрэю стала страшна, калі ён убачыў сціснутыя юрасёвы кулакі. «Давялі», – падумаў ён. «Ваўкоў з людзей парабілі. І дзіва што». Натоп радзеў. Засталіся толькі корчыкавы людзі і ўзброеныя мужыкі з вёсак Хаданскага, да яшчэ грыпяцяцкі, якім не было куды ўцякаць. Але Мусатаў усё адно адчуваў дзіўную слабасць. Натоп тым часам усё яшчэ стаяў у нерашучасці, і салдаты стаялі перад ім таксама нерухома. І на тварах салдат, якія трымалі брону, марту і паківача, была нерашучасць. Часам у натоўпе выбухаў крык. «Пусціце іх! Сыраядцы! Супраць царовай волі! Вось ён вам!» Апускаліся багнеты, і нібы разам з імі на натоўп апускалася цішыня. Брона глядзеў на гэты, ды плюнуў. «Мужыкі!» Корчык спрабаваў узняць сваіх дарэмна. Яшчэ не пачынала дніць. Але на ўсходзе загарылася ўжо янтарна-жоўтая халодная стужка заранкі. Людзі пераступалі з нагі на нагу, рыпеў пад поршнямі снег. Мужыкі ведалі, пакуль на іхнім баку ночы паходні, іхні табар робіць уражанне больш страшнага і вялікага, чым на самай справе. Дзень, які вось-вось павінен быў разгарэцца над вёскай, нібы распране іх, пакажа салдатам звычайных змерзлых людзей, вельмі стомленых і галодных. І раптам над натоўпам, над салдатамі прагучэў шалёны дрыготкі ад захаплення крык Марты. Яна білася ў руках у салдат, выгіналася, паказвала рукой некуды на крутаяр. Вочы жанчыны гарэлі раз'юшанасцю і ўтрапеннем. «Глядзіце! Глядзіце!» На крутаяры, на верхнім ягоным зрэзе, на жоўтым фоне заранкі рухаўся сілуэт. «Коннік! Белы коннік!» Конь нібы расцілаўся ў паветры, з усходу набліжаючыся да вёскі. Салдаты не бачылі яго за сцяною ліп, але ўсім, хто ў нерашучасці стаяў на вясковай вуліцы, ён быў відзён добра. І кожны, нават той, хто не верыў у казкі, з радасцю падумаў. Вось яно. Вось яна, тая адзіная прычына, якая можа прагнаць з дранцвення. І трэба скрыстаць яе, іначай дзень, яшчэ дзве роты, якія ідуць недзе дарогаю, і расправа, і катарга. Толькі адагнаць іх, хоць бы на хвіліну, каб потым здабыць сапраўдную волю і ведаць, ці праўда гэта, і разысціся, каб расказаць усім, і каб потым паўсталі ўсе, а не толькі дзве вёскі. Крык Марты нібы разбіў маўчанне. Жанчына вырвалася з салдацкіх рук, зрабіла некалькі крокаў і павалілася на калені ў снег, цягнучы рукі да светлай праявы. Бязладны шалёны крык нібы ускінуў кожнага. Гэта было ўратаванне, магчыма, сапраўдная воля. І наліваючыся крывёй, корчык крыкнуў. «Ён з намі, хлопцы! Хлопцы, ён з'явіўся! Рушай!» Крык п'яніў.
Узняліся ў гору доўбні і вілы, косы і доўгія сякеры вязынецкіх, поршні пачалі таптаць снег. Коннік ужо знікаў, правальваючыся ў яр, але цяпер мужыкам у ім не было патрэбы. Раз'яўленыя рыкам раты, вусы, расхінутыя на грудзях сарочкі, белыя світкі, бляск сталі, агонь паходняў, крык. Усё злілося ў адно, у лаву, якая кацілася на салдат. Паківач вырваўся ад салдат, кінуўся да Марты, падымаючы яе, потым узняў угору рукі. «Хлопцы, біг!» Лава набліжалася да схопленых і салдат з неверагоднай імклівай хуткасцю. Якраз у гэты момант ірвануў паветра бязладны рэдкі залп. Паківач хіснуўся і, нібы пераламіўшыся, упаў да гары ў снег. Упаў яшчэ нехта, яшчэ, яшчэ. Але было позна. Раты, доўбні, вострыя джалы кос, рэдкія хлапякі мужычых стрэлаў, світкі сталь, хадакі, жоўтыя, як мёд і лён, распатланыя валасы, уся страшная лава насунулася, змяла, пагнала салдацкі ланцуг. Яна была жахлівая, і не хапала ўжо часу перазарадзіць стрэльбы, і аставалася толькі адно – ратавацца, скакаць цераз агароджу, бегчы цвінтаром, хаваючыся за царкоўныя муры, адчуваць спінною гарачае дыханне натоўпу і храбусценне кос, калі яны ўлазілі ў жывую плоць, кідаць стрэльбы, бегчы да рачулкі, правальвацца на сінім лёдзе, плысці, знікаць у пушчы. Алесь стаяў на апусцелым полі бою. Ён азіраўся. Ага. Он чалавечы твар у дзвярах, і яшчэ адзін. «Хадзіце сюды», – уладна сказаў ён. Бошкаючы, наблізіўся стары. «Божа, божа, што гэта цяпер будзе?» «Нічога не будзе, кліч людзей. Якая тут самая чыстая хата?» «Не ведаю», – схітрыў дзед. «Баіся», – сумна сказаў Алесь. «Нічога. А ну, хадзіце сюды». Падышло яшчэ некалькі чалавек грыпяцяцкіх. «Вось што», – сказаў Алесь. «Нікому нічога не будзе, толькі дапамажыце мне. Падбярыце ўсіх параненых і салдат на могілках, і мужыкоў на вуліцы. Нясіце іх у тую хату. Не хітруй, дзед, твая хата». Толькі тут ён зразумеў, якім глупствам было скакаць сюды. Ён так нічога і не прыдумаў за дарогу. Спадзяваўся, што на месцы ўсё вырашыцца. Вырашылася. На жаль, без яго. Разумней за ўсё было б яму кінуць гэтую вёску і непазнаным паехаць назад. Людзі не затрымаюцца тут, ён ведаў. Але Загорскі напісаў і Слініву. Ён ведаў, што недзе тут кагуты, што зараз ён, Алесь, астаецца адзінай абаронай гэтых людзей ад раз'юшанай салдатні. Бо пры ім пасаромеюцца катаваць і не пакінуць усяго без судовага разбору. І яшчэ параненыя стагналі вакол на снезе, і гэта было жахліва. І тут ніхто, акрамя знахарак, не мог яму дапамагчы. «Зносьце», – падганяў Алесь, – «трэба было спяшацца. Раз'юшаныя пагоні людзі маглі вярнуцца, і хто ведае, маглі паспрабаваць сарваць свой гнеў на недабітых. Сумна, калі заб'юць і цябе. Але хто дапаможа параненым?» А ён усё ж слухаў лекцыі і на медыцынскім факультэце. «Завядзі каня куды ў гумно», – сказаў старому Алесь. «Калі выйду жывы, я табе за яго адплачу».Калі ўзброеныя людзі, усхваляваныя і пачырванелыя, зноў затапілі вуліцы, параненых там ужо не было. Корчак, дрыжучы ноздрамі ад узрушэння, хадзіў усюды і пытаў толькі адно – дзе паківач? Нехта паказаў яму на хату, у якую знеслі людзей. У вялізнай пяцістеннай хаце параненыя ляжалі на лавах, на стале, проста на доле. Загорскі, закасанымі рукавамі і акрываўленымі вышэй запясцю рукамі, накладаў гіпакратаву шапку на галаву аднаго з гарыпяціцкіх. Той жаласна стагнаў
і яму з усіх кутоў адказвалі па-дзіцячы слабыя ці басавітыя стогны. «Хлопцы, дабіце, хлопцы, дабіце мяне!» Амаль плакаў з перапуду і болю малады белявы салдацік у куце. «Маўчы!» – са злосцю кінуў яму Алесь. «Рана ў руку, то рассіропіўся, ваяка! Праз тыдзень жэрці той рукой сам будзеш!» Грубасць зрабіла сваё. Салдацік перастаў маліць і толькі калаціўся. «А ты цярпі, цярпі!» казаў Алесь Грыпяціцкаму. «Прынамсі, цяпер ведаеш, як порах пахне». Ён адчуў на сабе нечы позірк, узняў галаву і сустрэўся з дрымучымі вачыма Корчака. «Гэта ты скакаў?» – сказаў Корчак. «Я? А што, не ў часе?» Алесевы вочы глядзелі спакойна. «Навошта?» – хацеў неяк спыніць усё гэта. «Навошта?» – Алесь усміхнуўся. «Не той час, маніфеста ў царквах няма, можаш паверыць мне, таму я і вызваліў сваіх не так, як ён». Корчакавы вочы сачылі за Алесем пільна і гнеўна. «З часам ты гэта зразумееш, Корчак», – сказаў Алесь. Лютая іронія была ў складцы корчакавых вуснаў. «І не баішся, што заб'ем?» Алесь паказаў белыя зубы і не адвёў вачэй. «Нават апошнія забойцы не забіваюць папа з дарамі і лекара. А калі ўсё ж, ну і рабіся ніжэй за апошняга бандзюгу». І Алесь перайшоў да наступнага параненага. Корчак не ведаў, якое напружанне валодае зараз гэтым маладым чалавекам. Корчака душыў гнеў. Гэты з прыгожымі шэрымі вачыма не звяртаў увагі на смерць, што стаяла перад ім. Корчак раз'юшана зрабіў крок і стаў між Алесем і акно, зацяніўшы Загорскаму. «А ну, адступіся!» – рыкнуў Алесь. Корчак міжвольна адступіў, а калі потым спахапіўся, было позна. «Паперкі захацелася!» – жорстка сказаў Алесь. «Ведаеш, дзе б ты апынуўся са сваёй папяровай воляй? Глядзі!» Ягоная рука павяла па ляжачых. «Унь, унь, унь! Траіх забітых мужыкоў, шэсць забітых салдат, 12 параненых і праз паперку! Ідзі, ідзі, шукай сваю паперку, бутэлька цёмная!» Корчак абвёў вачыма тых, што стагналі. Забітыя вунь ля дзвярэй. Трое Грыпяціцкіх, бо не бачыў іх сярод сваіх. «А то салдаты, параненыя таксама салдаты!» Але вунь адзін лёгка паранены, з вёсткі Хаданскага. Моршчыцца, устае на ногі, а там трое параненых з яго лясных хлопцаў. «Дзе паківач?» – спытаў Корчак. «Шукай!» Корчак пайшоў, схіляючыся над тымі, што ляжалі. Паківач прыткнуўся ля сценкі на баку. Жоўтыя ястрабіныя вочы глядзелі непрытомна. «Давай раней за ўсё гэтага», – сказаў Алесю Корчак. «Не трэба», – сказаў Алесь. «Як гэта не трэба?» «Не трэба яму нічога больш». «Мой чалавек, нават тваім людзям, нават табе з часам нічога не трэба будзе». І тут Корчак зразумеў, зрабіў крок да Алеся. «Ты што, дзве галавы маеш? Ты хто такі?» Але Корчак стрымаўся. Ён успомніў словы Кандрата Кагута аб ворагах. «Га», – сказаў ён, – «той князь, што за волю». «За волю», – проста сказаў Алесь, – «толькі за сапраўдную, не папяровую». Цяжка дыхаючы, Корчак спытаў. «Ты што гэта яго, паківачыча, не збярог, га?» «Гэта ты яго не збярог, яму ўжо ніхто не мог памагчы», – загаварыў раптам амаль умольна. «Слухай, Корчак, ідзі ты пашукай у царкве сваю паперку, ды потым знікай адсюль. Нарабіў свайго, досыць. Ды яшчэ б табе раіў усіх сваіх забітых ды параненых з сабою ўзяць. Салдаты зараз прыйдуць. Часова абавязаныя, хаданскіх, на шчасце лёгка параненыя, пойдуць да хаты, а Грыпяціцкіх ужо неяк я сам засцерагу. Пайшоў бы, га?» Корчак пайшоў за дзвярэй, спыніўся. «Не веру я табе», – сказаў ён, – «усёй пародзе вашай праклятай не веру». «Добра», – сказаў Алесь. «Зачыні дзверы ў сенцы». Дзверы ляснулі.
Корчак, сцяўшы сківіцы, бег да царквы, да якой мужыкі цяжкім бервяном канчалі выбіваць дзверы. Урэшце дзверы абваліліся. Гулка тупалі па плітах боты, мякка пляскалі поршні. Корчак нагою адчыніў царскую браму. Рука ягоная слізганула пад аксаміт, што ўкрываў прастол. Потым ён выпраставаўся, бледны. «Няма», – сказаў ён, – «няма, няма, няма». Пачало перадавацца па ланцунгу да выбітых дзвярэй. Першыя рушылі з месца людзі хаданскіх, некаторыя зайшлі ў хату, дзе корпаўся Алес, узялі сваіх параненых, пайшлі. Корчак глядзеў, як адставалі ад натоўпу людзі. «Хлопцы», – сказаў ён, і голас ягоны здрыгануўся. «Хлопцы, перахавалі яны яе, не можа быць, каб цар…» Усе маўчалі, толькі нехта узняў на яго вочы. «Няхай так, але цяперака, што ўжо, каб адшукалі, паклалі б косткі, а так…» Корчак сеў на ганак, меншаў і меншаў на топ. Белагаловы чалавек сядзеў на ганку, і валасы звісалі на схілены твар. Потым ён узняў галаву, і усе здзіўлена ўбачылі, што корчакавы вочы засцілае нешта празрыстае і яснае. Яно паступова, дарожкамі, сплывала па шчоках. «Волю вашу!» – корчака нешта душыла. «Дарагую нашу! Прадалі, псы, прадалі, прадалі!» Меншылі і меншылі белыя постаці на белым снезе. І сонца вясёлкава драбілася ў вачніцах чалавека на ганку. Потым ён уставаў і ўздыхнуў. «Што там, будзем чакаць? Мы цярплівыя!» Маленькая купка людзей стаяла перад ім, і ён сказаў: «Забярыце параненых, адыходзім, хлопцы!» Астатнія цягнуліся па снезе, несучы на самаробных насілках параненых і забітых. А курчык усё яшчэ стаяў у дзвярах. «Маеш смеласць, князь», – урэшце сказаў ён, – «але ненавіджу я цябе. Не за тое, што ты гэта ты. За іншых я цябе ненавіджу. За Кройера, за ўсіх братоў тваіх, за ўсё». «Я ведаю», – сказаў Алесь. «Ты і астанешся салдатамі ды гэтымі гарапяціцкімі мямлямі». «Так і астануся». «Смелы, але ўсё адно ненавіджу». Жылы ўзбухалі на корчыкавым ілбе. «Не магу я цябе крануць, але хай бы цябе забілі салдаты, князь!» Алесь бялеў. «Па-мужыцку тут цвэнькаеш, хай бы цябе забілі! Сваіх адпусціў, хай бы цябе забілі! Наваколле за цябе гарою, хай бы цябе забілі! Пад салдацкімі кулямі астанешся, хай бы цябе забілі!» «Бачыш, – сказаў Алесь, – а я хачу, каб ты жыў. Дзеля чаго? Дзеля сапраўднай волі. Не будзе яе. Яна будзе!» У Алесі дрыжалі бровы. «Падумай, корчык, між іншыя, корчык!» «Дзеці такіх бацькоў, га? Маіх бацькоў не чапай. Сваякі такіх, як Кройер!» Алесь ускінуў галаву. «Я падставіў руку, каб цябе збівалі, выдру цябе з ягоных рук!» «Не веру!» Нібы чапляючыся за самае дарагое ў жыцці, сказаў корчык. «Вось шнар ад карбача!» «Не веру!» «З часам паверыш!» Дзверы зноў ляснулі, а Лісь паківаў галавою. А подні у гарапяцічы зноў увайшлі салдаты. Рэшткі дзвюх расстраляных рот і дзве свежыя роты пры адной лёгкай гармаце. Нехта паказаў мусатаву хату, дзе ляжалі параненыя. Ён торгнуў дзверы і спыніўся, уражаны. Седзячы на услоне, спусціўшы сашчэпленыя рукі між каленяў, з-пад ілба глядзіў на яго стары знаёмы. Радасць варухнулася ў капітанавым сэрцы, але ён стрымаўся. Ён толькі клікнуў Буланцова, падручнага, з якім некалі разам лавіў войну. «Вось, Буланцоў, – сказаў жандар, – рэкамендую, князь Александр Загорскі». «Якім чынам ты тут?» – спытаў мусату. Алесь паціснуў плячыма. «А можа, каму-небудзь памагу?» «Каму-небудзь? Мяцежнікам або нам?» «Не крычыце», – сказаў Алесь. «Добрыя манеры не зашкодзяць і людзям вашай прафесіі. Бачыце, вось салдаты. Яны не дабілі іх?
Я не даў, а там мужыкі. Буланцоў рушыў туды. Гэтых я забяру. Не раю, сказаў Алесь. Гэта грыпяціцкія. То што? Паводзячы даўгаватым носаў, спытаў сышчык. А тое, пан лазутчык, нават пан Мусатаў чуў, што іх сілком пад падгрозаю падпалу выгналі з хат. Салдаты ж стралялі ў каго хочаш, абы не ў лясных братоў. Ён амаль весела усміхнуўся. І Мусатаў ненавідзіў яго ў гэты момант. Ненавідзіў за жэсты, словы, вопратку, за гэтыя вочы, за спрыт у размове. Ён не мог не адчуваць, што побач з ім ён, Мусатаў, заўсёды будзе выглядаць, як п'яны капрал. «Лясныя пашлі яшчэ раніцай, на світанні», – сказаў Алесь. «А гэта нявінныя людзі. Салдаты пацвердзяць, як і тое, што я не ваяваў». «Бачылі бандытаў?» – спытаў Буланцоў. «Як вас?» «І гаварылі з імі?» «Як з вамі?» «Што яны казалі?» – спытаў Мусатаў. «Што ідуць у пушчу і што шчасце маё лекарскае, іначай забілі б». «Колькі ў іх ахвяр?» «Трое забітых, з дзясятак параненых». Але знарок прылічыў да лясных людзей мужыкоў з вёсак Хаданскага. «Колькі іх было?» – спытаў Буланцоў. «Гэта што, допыт?» «А вы што ж думалі, шаноны Александр Георгіевіч?» – амаль ласкава сказаў Мусатаў. «У такім выпадку я не буду адказваць». «Будзіце, будзіце», – ветліва сказаў жандар. І ён паціснуў плячыма. Яны, відаць, сапраўды пайшлі ў пушчу яшчэ на світанні. «Нічога, ідзіце, вазьміце з хат мужыкоў, хто пападзе у рукі». «Не хадзіце, Буланцоў», – сказаў Алесь. «Не аддавайце такіх загадаў, капітан». «Чаму гэта?» – спытаў Мусатаў. «Тут ёсць сведка». «А гэты сведка скампраметаваны», – сказаў капітан. «Дарэмна, ёсць мой аканам, які прывёз мне вестку пра бунт. Ён засведчыць, да чаго я нічога не ведаў. Ёсць мужыкі, што скажуць, мяне не было ў час бунту. Ёсць салдаты, якіх я лячыў, бо гэта абавязак кожнага, хто ведае, як зрабіць перавязку. Не было ў яго бунце, паночак», – застагнаў бялявы салдацік ляпечкі. «Маўчы», – сказаў Мусатаў і звярнуўся да Алеся, пільна гледзячы яму ў вочы і чаканячы словы, пачаў гаварыць. «З'явіліся вы, і ў мяцежнага натоўпу змяніўся настрой. Чорт ведае, за каго яны вас палічылі. З тым самым поспіхам яны маглі б палічыць варону за архангела Гаўрыіла, што злятае з нябёс», – іраічна усміхнуўся Алесь. «Чаго вас панесла сюды?» «Я ж казаў лікаваць. Я не хацеў крыві. І вы не зачэпіце нявінных, Мусатаў, толькі таму, што гэта вымагае ваша кар'ера. Я ўрэшце прыскакаў таму, што павінен быць бесстаронні сведка, якому вераць больш, чым хлопцу і больш, чым вам. Я сведка». Мусатаў азірнуўся і перайшоў на французскую мову. «А вы падумалі, што гэты сведка мог быць забіты падчас бунту выпадковым залпам?» «Ваша вымаўленне прымушае жадаць лепшага», – сказаў Алесь. «А салдаты, капітан?» Мусатаў дрыжаў. Настаў, здавалася, час, цяпер і гэта можна было пужануць арыштам ці смерцю. Ён адчуваў, што ўсё ў ім звініць. «Ніхто не ведае матываў вашага прыезду сюды», – на той самай дрэннай французскай мове сказаў ён. «Вы ўмяшаліся ў бунт, вы сваім з'яўленнем настроілі гэтых людзей на атаку. І зараз жа пашлю данясенне аб гэтым віцэ-губернатару, бо Клемішаў хворы. Пашлю таму самому вашаму Ісленьеву, які крычаў на мяне за справу ў півошчах». Рысіныя вочы звузіліся, вусны трапяталі. «Дарэмна будзеце старацца», – сказаў Алесь. «Данясенне ўжо адаслана. Я адправіў яго перад ад'ездам сюды і растлумачыў, чаму еду. Мяркую, хутка будзе адказ». Мусатаў міжвольна хапануў ротам паветра. «Вось так», – нявінна глядзеў на яго Алесь. «Кожны чалавек, кожны дваранін павінен усімі сіламі старацца спыніць мяцеж. І я растлумачыў гэта губернатару на выпадак, на ўсякі выпадак». Буланцоў нічога не разумеў з размовы, але сышчыцкай здагадлівасцю ўцяміў адно. Шэф атрымаў страшэнны ўдар. І яшчэ адзначыў сабе. Шэф цяпер ніколі не даруе гэтаму чалавеку.
Алесь устаў. «Ну вось», – сказаў ён, – «а цяпер…» «Вядома», – сказаў Мусатаў, – «я спадзяюся, вы зразумелі, што гэта быў жарт». «І я не сумняваўся ў гэтым. Хіба такія рэчы гаворацца не ў жарт паміж цывілізаванымі людзьмі? Вядома, жарт». Капітан сядзеў бледны. Алесевы вочы смяяліся. «До, капітан, я спадзяюся, вы адмените гэты загад і знойдзеце сапраўдных злачынцаў. Бо калі кожны залп – гэта прыступка вашай кар'еры, я пакладу гэтаму мяжу». І ўпершыню за ўсю размову узвысіў голас. «І калі вы кранеце яшчэ аднаго з іх, вас павязуць адсюль пад Рагожай у Магілёў ці пад Лямцам у Астрог. Зразумелі, гэта вы пан Штуцер, пан Куле, пан Свінец?» Мусатаў сядзеў, гледзячы на дошкі стала. «Добра», – сказаў ён урэшце, – «я адмяняю загад буланцоў, пагоню за Корчакам». Праз 3 гадзіны прыбыў ад Ільсеньева ледзь жывы ганец. Ён прывёз загад – тэрмінова адпусціць невінаватых, шукаць Корчака з бандай на час разгляду справы князя Загорскага пад хатні арышт. Алесь усміхнуўся. Ільсеньев думаў, каб яму Загорскаму не зрабілі пад гарачую руку шкоды. Стары клапаціўся аб ім. Вось дык стары. І гэта нічога, што загад віцэ-губернатара нібы узвысіў трошкі ва ўласных вачах жандарскага капітана, ворага, ад якога з часам нельга будзе чакаць літасці, калі яго толькі не заб'юць Корчак ці чорны воіна. Хай сабе ўзвышаецца, хай думае, што калі хатні арышт, то апошняе слова астаецца за ім. Алесь ведае, для чаго так зрабіў Ільсеньев, і, значыцца, ён дасягнуў мэты, не даў праліцца крыві і ўратаваў невінаватых. Лекар Яраслаўскага палка Зайцаў падышоў нават падзякаваць яго за перавязкі, сказаў, што зроблена гэта досыць добра. Алесь пакасіўся на капітана, сказаў, што яму прыемна пахвала адукаванага і спрактыкаванага чалавека, і запрасіў Зайцава бываць у сябе. Стары пачырванеў, пачырванеў і Мусатаў толькі з другой прычыны, і не вытрымаў. Суправаджаючы Алеся да санак, пад цікаўнымі і добразычлівымі позіркамі салдат пачаў з уданай спагадай ушчуваць яго. «Тут чорт ведае, што робіцца. Пяпячэнне не патрэбна, а то ўсё вакол нясытымі вачыма глядзяць. І ўдзеяў адных на краіну колькі, і ўсе яны нямецкія шпіёны, а тут яшчэ свае нігілісты, папоўскае да мужыцкае насенне, народ нацкоўваюць. Эх, пане Загорскі, такое становішча, а вы ў гэтыя глупствы па маладосці год лезеце». І лагодна заглядае яму ў вочы. «Вам што выпадае? Вы ў першых расійскіх памешчыках па багаццю», – гудзеў жандар. «Хіба ў вас не воля? Ды вам у 100 разоў лепшая воля, чым у іхніх халуйскіх фаланстерах». «Нічога ў мяне няма», – думаў Алесь. «Нічога з таго, што мне трэба. А трэба мне ўсё. І перш за ўсё воля ўсім народам і маёй радзіме. Што ты ведаеш аб гэтым, брудная свіння? І разважанні твае толькі і можна назваць трызненнем деспатызму». Як сказаў бы стары Ільсеньев, «і сам ты, быдла, лёкай душою». Ён сеў у сані і заплюшчыў вочы, каб не глядзець на вартавога салдата. З уздыхам і палёгкаю заплючыў вочы і выцягнуў ногі. 2 салдаты паскакалі за ім, каб правесці за сяло. За санямі бег на доўгім повадзе урга. Ён не звык да такога, пырхаў і матляў галавою. Расталы сакавіцкі снег, вароны, прыціснутыя чаканнем вёска, рэзкія галасы салдат. На хвіліну яму стала балюча, ён успомніў словы Корчака і падумаў, што за пагарду продкаў да народа, за пагарду адукаваных да народа, каб не давалося плаціць дзецям, якія любяць гэты народ. Але тут жа падумаў, што пастараецца, каб Корчак, які, калі звядзе іх лёс, змяніў аб ім думку. Ён бачыў у гэтым мужыку вялікую чысціню нянавісці.
як патрэбныя ім людзі, якія умеюць ненавідзець. Харошы мужык, і як шкада, што нельга ўсё раздаць, каб паверылі табе. Грошы патрэбны справе. Нічога, з Корчакам яны яшчэ сустрэнуцца. Ён, Алесь, зробіць усё, каб той быў таварышам яму. У іх адна справа. Нічога, нічога, усё яшчэ будзе добра, чыста, смела, і людзі на зямлі будуць людзьмі. Сядала пурпуровае сонца, і цені на снезе зрабіліся ізумрудна-зялёныя, чысцейшыя за марскі зялёны прамень. Убачыўшы які, кажуць, нельга памыліцца ні ў каханні, ні ў любові, ні ў нянавісці. І ён цяпер цвёрда верыў, што ён любіць і што ненавідзіць, і адкуль у яго такі боль, і чаму ён ніяк не можа супакоіць сябе. Ён расплюшчыў вочы. Ехалі азярышчынскім берагам, ледзь не над самым урвішчам. І ён успомніў, як даўно-даўно, 11 год назад, тут сядзілі пад гарачым сонцам маленькія дзеці. Што тут было яшчэ? Ага, груша. Яна стала той год колькі сілаю уласных карэнняў, умацаваўшы імі для сябе паўкруглы фарпост. Ва ўласных руках трымала жыццё. І за ёю была зямля, а перад ёю плынь. І наступная паводка павінна была кінуць грушу ў хвалі, і ёй варта было падрыхтавацца да смерці. Але яна не ведала гэтага. Яна цвіла. І пялёсткі падалі на быстрыню ракі. Дзе яна цяпер? Алесь глядзеў пад адхон і ўрэшце ўбачыў тое месца. Пад стромай растаў снег, і ў праталіне чарніла нешта доўгае. Мёртвы ствол, занесены пяском грушы. Сані завярнулі і спыніліся перад ганкам Загоршынскага дома. Алма, падстаркаватая ўжо, тоўстая, як туга на путы шырокі мяшэчак, заматляла хвастом. Пабегла да санак, потым убачыла чужога са зброі і запрахала на яго так, што здавалася разарвецца ўсё яе цельца. Зміцер узяў урху і пайшоў з ім. Ад'ехаў і салдат. Алесь павольна пачаў падымацца ў дом. Ён блукаў па пакоях, сам не ведаючы, што яму трэба, чаго яго цягне. І ўрэшце, сам не ведаючы, як прыйшоў сюды, дзе яны з майкай яшчэ дзецьмі глядзелі праз каляровыя шкельцы. Усё было як і раней. Вось на гэтай канапе калісьці сядзела майка, калі ён адвёў потым вочы на сценку і заўважыў яе, чорную з ліловымі валасамі. А вось і скрыначка са шкельцамі. Забылі. Калі глядзець праз чырвонае шкло, якое страшнае дымна-барвянае полымя раве над светам. Такое страшнае, нібы вось-вось заравуць трубы архангелаў і неба ўпадзе на зямлю. А гэта што? Бог ты мой, чарапок кітайскай вазы, што разбілі тады. Дзед яшчэ казаў, біце, так ёй і трэба. Ён раздаў чарапкі. Цікава, ці зберагла майка, а Франц? Колькі сяброў, равеснікаў. Можна склеіць усе гэтыя чарапкі, і зноў будзе ваза. А вазу паставіць у агульным, у сонечным доме, у якім жывуць усе. Ваза, ваза. Белая ваза з сінімі рыбамі. Ён пайшоў на папаўцёмных пакоях. Чорныя яліны, змрокам напоўнены дом, за вокнамі гасціннай халодная зорка гарыць між дрэў. Што гэта? Пачатак канца ці канец пачатку? Хоць бы хутчэй паўстанне, няхай нават смерць, бо немагчыма болей цярпець гэтае гнілое, душнае ліхалецце, хлюсню, разважанні кройраў, мусатых, корвідаў, дымбівецкіх, усёй гэтай навалачы. І немагчыма больш сядзець у гэтым доме, бачыць у цёмных вокнах конусы ялін і вострую, як салдацкі багнет, нацэлены ў тваё сэрца, зорку. Немагчыма бачыць рабоў і паноў. Немагчыма напрактыкоўвацца ў цярпенні, бачыць, як другія ўсканальваюцца ў літавасці. Немагчыма бачыць царкву, кароны, расшытыя мундзіры.
немагчыма бачыць на кожным раздарожжы над усёй краінай узлёт прабітых цвікамі рук. Лепей бы ўжо яму, Алесю Загорскаму, выкупіць грахі ўсіх, сваёй крывёю здабыць вызваленне для ўсіх, загінуць за ўсіх. Ён раптам зразумеў, чаму яго не хапае, пакуль няма бітвы. Няхай сабе сябры і ён сам пагарджаюць вершамі. Сёння ён не можа, пяро бегала, пакідаючы радкі. Чым угнявіла ты Бога і чым раззлавала, што над табою яшчэ не апетай і сотнюю строф маятнік часу упаў, і касцельная цемра настала, цемра прабітых далоняў і тысяч няправых галгов. Што ты зрабіла зямлі ад фіёрдаў да Рыма, што залівалі пажары цябе, распраналі вятры, што паміралі ў сібірах твае маладыя багрымы, што дастаеўскія кідалі нівы твае і бары? Хто адабраў тваю памяць, мая дарагая, што на працягу вякоў, забываючы мукі свае, лепшых паэтаў сваіх забыццём ты смяротным караеш, лепшых прарокаў каменняў не ведае не б'еш? Веру адно, калі злосць векавечную звяжуць і над крыніцамі зорка палын узыдзе, ты на судзе над архангелаў трубы Марыі адкажаш. Скажаш адзінае слова за ўсіх на планеце людзей. У бітвах скрываўлена, каб чалавецтва воскресла, каб на палетках ягоных воля і мова ўзраслі. Маці сыноў чалавечых я столькі пакут перанесла. Можна зямлі дараваць, калі я існую на зямлі. Ён не верыў, а вобразы атрымаліся міфалагічныя. Ды і хіба ў гэтым справа, калі сапраўды гіне ўсё добрае, калі к праўду кажуць булгарыны, а за волю ваююць мураўёвы, калі сапраўды над зямлёю узлёт прабітых рук. Ён глядзеў у акно на зорку і раптам убачыў. У небе стаялі светлыя слупы ад гарызонта да зеніту. Яны мяняліся месцамі, крайняя і грань была зырка барвяная, яна разгаралася і нагадвала пажар. А пасярэдзіне уставалі белыя палосы і слупы. Рэдкая на такім поўдні і таму слабое уставала над зямлёй паўночнае зянне. Дарагія сябры, усе мы сталі з вамі сведкамі датыкнення да нашай беларускай літаратуры, да роднага слова, якое ляжыць у аснове духовнай спадчыны беларусаў. Усе, хто спрычыніўся да чытання знакамітага твора Уладзіміра Караткевіча «Каласы пад цярупом тваім», з вялікім хваляваннем чыталі старонкі. Мы вельмі рады, што з намі былі і шматлікія нашы гледачы і слухачы. У год 90-годдзя нашага знакамітага пісьменніка мы рады падарыць вам яго творчасць, яго вялікую любоў да нашай мінуўшчыны, да роднага беларускага слова. Мы спадзяёмся, што гэта знаёмства з самым выдатным творам Уладзіміра Караткевіча вы прадоўжыце чытаннем іншых яго твораў. Вы далучыцеся да нашай беларускай літаратуры, якая ва ўсе часы стварае і добры настрой, і нас, беларусаў, аб'яднавае як нацыю. Мы, удзельнікі праекта, усе, хто далучыўся да гэтага праекта, пісьменнікі, грамадскія дзеячы, журналісты, акцёры, з вялікім задавальненнем чыталі знакаміты твор Уладзіміра Караткевіча. Мы спадзяёмся, што такім чынам мы заахвоцілі і нашу шматлікую аўдыторыю да чытання беларускай літаратуры. Мы будзем вельмі рады, калі яшчэ прадоўжацца нашы сустрэчы. Мы шчыра жадаем усіх добрага здароўя і новых творчых здзяйсненняў. Да новых сустрэч!